будзе яна тут выязджаць ці не. Дарэчы, мне эта кніга не вельмі спадабалася, но я пра гэта не буду расказваць. Вот это мне спадабалася кніга. Ну так сабе я чытач, конечно, з усяго спіса прачытала 5 кніг. Прывітанне! Насталі часы, калі зноў хочацца чытаць і абмяркоўваць кнігі. З аднаго боку, гэта вельмі адцягвае ўвагу ад чытання навінаў, а з другога дапамагае хоць неяк нам расслабіцца. Я падабрала для вас кнігі, якія ўжо прачытала сама, альбо якія яшчэ ў маём спісе, бо заінтрыгавалі мяне, альбо сваёй ідэяй, альбо назвай. Так, такое таксама бывае. Паехалі! І першая кніга ў маём спісе – гэта Алёна Брава «Каменданцкі час для ластавак». Гэта феміністычная проза пра жанчыну, якая з'ехала ў 80-х на Кубу і выйшла замуж за кубінца. Вельмі цікава пачытаць, раю паглядзець гэта на ўсё яе вачыма. Наступная кніга Альгерд Бахарэвіч «Белая муха. Забойца мужчын». Гэта захапляльны раман. Ён мне вельмі спадабаўся, асабліва стылістыка напісання. Бо, ведаеце, стыль у Бахарэвіча, ён такі, вось нават не апісаць. Калі хтосьці чытаў, той мяне зразумее. А калі не, то абавязкова пачытайце. Такі нервовая, трохі збянтэжаная беларуская мова. У самае сардэчка. Далей у нас Макс Шчур «Завяршыць гештальт». Дарэчы, лаўрэат прэміі Ежы Гідройцы. Гэта найбуйнейшая літаратурная прэмія ў Беларусі. Здаецца, яе прызавы фонд 5000 еўра. Гэтая кніга пра няспешнае падарожжа праз Еўропу ў горад Мары Амстэрдам. Я не была ў Амстэрдаме і па-шчыраму момантамі думкі аўтара мне былі не зусім зразумелыя. Таму, верагодна, я перачытаю гэтую кнігу праз пару годзікаў. А вы, калі чыталі, то абавязкова напішыце ў каментарыях, як вам і увогуле падзяліцеся ўражаннямі. Наступная кніга – гэта Павел Касцюкевіч «План Бабарозы». Смачны габрэйскі гумар на грунце такой беларускасці. Гэтая кніга мне вельмі спадабалася, таму што яна дала магчымасць паглядзець гісторыю Беларусі 20-га стагоддзя не так, як яна напісаная ў кнізе, а менавіта праз сям'ю, таму што ў ёй апісанае жыццё 5 пакаленняў беларускай сям'і. І гэта вельмі крута, раю пачытаць. Валерый Гапеев «Ноч цмока» – раман з элементамі містыкі. Я не чытала гэтую кнігу, мне вельмі спадабалася назва. Справа ў тым, што я чытаю ўсё, дзе ёсць слова «цмок». Цмок, цмок, цмок. Я абажаю цмокаў, таму гэтая кніга ў спісе, што я абавязкова прачытаю. Далей у нас Уладзімір Садоўскі «1813». Увага! Гэта першы беларускі зомбі-хорар, дзе ў ролі галоўнага героя кампазітар Міхаіл Агінскі, а ў ролі зомбі выступаюць салдаты Напалеона. Я не чытала гэтую кнігу, і мне па-шчыраму нават цяжка ўявіць, як гэта ўсё адбываецца, але інтрыгуе сапраўды, вось хочацца пачытаць, таму яна таксама ў маім спісе. Далей у нас ідзе кніга, пра якую, я думаю, чулі амаль усе. Гэта Андрусь Горват «Радзіва прудок». Я раю пачаць з гэтай кнігі чытаць па-беларуску, таму што, па-першае, вельмі простая беларуская мова. Па-другое, кніга напісана ў выглядзе дзённіка, там маленечкія такія абзацы, яна так проста, так смачна чытаецца, таму, калі вы шукаеце, вось з чаго пачаць мне чытаць гэтую вашу беларускую сучасную літаратуру, то пачніце з «Радзіва прудок». Вам спадабаецца. Наступная кніга – гэта Антон Кулон «Сіняя кніга беларускага алкаголіка». Яна паказвае, як алкаголь ламае чалавека і робіць з творцы нішто. Антон Кулон расказаў пра тое, чаго мы не хочам ведаць, але мусім. Гэта праўдзівы і цвярозы погляд на гісторыю беларускай літаратуры. Я гэтую кнігу не чытала, але ўжо спампавала, каб прачытаць. Безумоўна, я не літаратурны крытык, і мне б хацелася абмеркаваць сучасныя беларускія кнігі з такімі ж чытачамі, як і я. Калі ласка, пішыце ў каментарах, што з названых кніг вы ўжо чыталі, што вам спадабалася, што не, і абавязкова парайце, што мне варта пачытаць яшчэ. Не забывайце ціснуць падабайкі, падпісвацца на канал, а я вас усіх люблю, цалую, да сустрэчы.